5 крокаў на выратаванне. Мабільны дадатак з сімвалічнай назвай прадэманстравалі супрацоўнікам і медыкам дзіцячай абласной бальніцы. Традыцыйная акцыя, накіраваная на прафілактыку надзвычайных здарэнняў, рэгулярна збірае працоўныя калектывы і насельніцтва вобласці. Супрацоўнікі МНС нагадваюць правілы бяспекі, дэманструюць магчымасці сучаснай тэхнікі. Паспрабаваць сябе ў ролі выратавальнікаў могуць і тыя, каму па родзе сваёй дзейнасці прыходзіцца займацца зусім іншымі справамі. Элеонора Лутович падрабязней. Выпіў, закурыў, заснуў. Схема, правераная практыкай і пацверджаная лічбамі страшнай статыстыкі. Усе 7 загінуўшых сёлета на пажарах у прысталіччы знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення. Няспраўная праводка, пакінутая без увагі печное ацяпленне таксама нярэдкія прычыны ўзгарання. Пожар сам по себе не возникает. Все причины пожара сводятся к тому, что это непосредственно халатность людей. Старая проводка, значит, вовремя не заменили. Трещина в дымоходе печи, значит, вовремя не отремонтировали. Неосторожное обращение с огнем, значит, не досмотрели. Опыт показал, что наиболее эффективный метод работы с населением – это пропаганда и профилактика. Сегодня каждый житель должен понимать, что безопасно жить нужно. Это полезно для здоровья и для окружающих людей. Правілы бяспекі працоўным калектывам і жыхарам вобласці супрацоўнікі МНС нагадваюць рэгулярна. У барацьбе за бяспечную будучыню усе сродкі вартыя. 5 крокаў на выратаванне мабільны дадатак. У МНС яго распрацавалі для інфармавання насельніцтва. Усталяваўшы один раз праграмку, у сваім тэлефоне можна знайсці алгарытм дзеянняў пры любой з надзвычайных сітуацый. Кіслародны балон, спецадзенне і поўны боекамплект выратавальніка. Усё тое, чаго у выпадку надзвычайнай сітуацыі з вами хутчэй за ўсё не будзе. Веданне элементарных правілаў бяспекі, тое, што выратоўвае жыццё нават у самы крытычны момант. У сярэднім на 3 дні ў прысталіччы прыходзіцца 2 пажары. Не выключэннем стаў і дзень прафілактыкі надзвычайных сітуацый у абласной дзіцячай бальніцы. Абышлося, вядома, без ахвяр, узгаранне наўмыснае і арганізаванае супрацоўнікамі МНС для адпрацоўкі навыкаў тушэння. Своеасаблівы тэст на самавалоданне ў крытычнай сітуацыі Тацяна праходзіць на выдатна. Упэўнена, трымаючы вогнетушыцель, яна нараз справілася з поламі. Опыт барацьбы са стыхіяй у жанчыны ёсць. Тушыць пажар у свой час давялося на былым месцы працы. Пад наглядам выратавальнікаў быць рашучай і смелай куды прасцей. Аднак, як і ў барацьбе з хваробай, так і на пажары першыя хвіліны могуць стаць вырашальнымі. Таму не разгубіцца і прыняць неадкладныя меры ў выпадку надзвычайных сітуацый – задача нумар 1 для кожнага супрацоўніка. Разные ситуации случаются в жизни, и надо быть готовым. Такими супрацоўнікамі можна толькі ганарыцца. За бяспекай ва ўстанове аховы дзіцячага здароўя не сачыць нельга. Наяўнасць сродкаў пажаратушэння, прадухілення надзвычайных ситуаций на контроле у больницы 24 гадзіны ў сутки. В нашем учреждении пациенты находятся круглосуточно, и их безопасное пребывание является приоритетным направлением нашей деятельности. В больнице имеется автоматическая система противопожарного оповещения. Своевременно проводится проверка противопожарного состояния служебных и подсобных помещений. Прадухіліць і папярэдзіць, калі справа тычыцца здароўя і бяспекі чалавечага жыцця, заўсёды ў прыярытэце, як для людзей у белых халатах, так і для тых, хто штодзень працуе над тым, каб разам з пажарамі ў вобласці змяншалася і колькасць пацыентаў ва ўстановах аховы здароўя. Элеонора Лутович, Александр Бутрым, Міншчына.